Праблема гібелі і траўм людзей на дарогах з надыходам восені набывае асаблівую актуальнасць. Светлавы дзень скарачаецца, а ўмовы надвор'я далёкія ад ясных і сонечных. Згодна са статыстыкай, за 9 месяцаў гэтага года з удзелам веласіпедыстаў і пешаходаў адбылося 107 ДТЗ, у якіх 12 чалавек загінула. З іх 7 былі без флікера ў цёмны час. Падчас акцыі інспектарамі ўзмоцнены кантроль на дарогах. Асаблівая ўвага прафілактыкі і спыненню грубых парушэнняў правілаў дарожнага руху. Напрыклад, у цёмны час на веласіпедзе правяраецца, каб былі ўключаны спераду фара, якая выпраменьвае белае святло, ззаду чырвоны ліхтар. Па-за населенымі пунктамі веласіпедыст павінен быць апрануты ў адзенне павышанай бачнасці. Выключэнне ёсць рух па веласіпеднай дарожцы. На жаль, парушальнікі на дарогах не рэдкасць. Далёка не ўсе за гарадской рысай абазначаюць сябе, грэбаючы сваёй бяспекай. Галоўнае тут не проста пакараць, а растлумачыць і паказаць, навошта гэта трэба, і, вядома, уручыць флікеры ў падарунак. Акрамя кантролю на дарогах арганізавана шырокая інфармацыйная работа ў працоўных калектывах. Супрацоўнікі ДАІ актыўна ўзаемадзейнічаюць з дарослымі, дзецьмі і нагадваюць аб неабходнасці выкарыстання флікераў. Бліжэйшае надвор'е абяцае туман і дрэнную бачнасць, а таму клапаціцца аб сваёй бяспецы неабходна ўдвая.